Вітаем усіх слухачоў канала Культура. У студыі гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владзімір Трапянок. Сёння, сябры, мы пагаворым пра нашу нацыянальную спадчыну і яе абарону, у тым ліку ў віртуальнай прасторы, на прыкладзе функцыянавання сайта «Жывая спадчына Беларусі». Суправаджэнне сайта ажыццяўляецца інстытутам павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, які функцыянуе і курыруе адпаведную базу даных нематэрыяльнай культурнай спадчыны Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. І сёння госця прамога эфіру дыялогаў пра культуру, вядучы спецыяліст Інстытута павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Алена Тадэвушаўна Каліновская. Алена Тадэвушаўна, добрый дзень вам. Добрый дзень. Шаноўныя сябры, калі ў вас ёсць пытанні да нашай госці, калі ласка, далучайцеся праз СМС нумар 1029, паспрабуем адказаць на ўсе вашыя ці пытанні, ці прапановы, ці пажаданні, таму калі ласка 1029. Ну а мы давайте будзем пераходзіць да нашай гутаркі і пачнём, напэўна, з удакладнення. Дык што ж такое нематэрыяльная культурная спадчына? Нематэрыяльная культурная спадчына, якія вызначае Канвенцыя ЮНЕСКО 2003 года, гэта тыя практыкі, формы выражэння, іх падачы, гэта веды і навыкі, якія прызнаюцца культурнымі супольнасцямі ў якасці іх культурнай спадчыны. Гэта культурная спадчына, якая перадаецца з пакалення пакалення, садзейнічае пачуццю ідэнтычнасці, самабытнасці і таксама павазе да культурнай разнастайнасці і творчасці чалавека. То бок ключавое ў вызначэнні нематэрыяльнай культурнай спадчыны гэта наяўнасць супольнасці людзей, якія цэняць свае звычаі і традыцыі, хочуць перадаваць іншым, разумеючы іх каштоўнасць. Ну вось, звычаі традыцыі гэта прагучала. Мова гэта таксама нематэрыяльная духоўная каштоўнасць. Мова як носьбіт разнастайных вусных форм выражэння, разнастайных форм і абрадаў з'яўляецца неад'емнай часткай нематэрыяльнай культурнай спадчыны, мноства яе элементаў. Вось. Кожны раз ідэнтыфікуючы той ці іншы элемент, пазначаецца тая мова, на якой вядзецца практыка, вядзелася раней і вядзецца сёння. Ну а калі казаць больш дакладна, нематэрыяльная культурная спадчына гэта звычаі, абрады, песні, рэцэпты. Што яшчэ? Так, гэта вельмі разнастайны комплекс культурных праяў жыцця чалавека. Гэта разнастайнае выкананне, акрамя звычаяў і абрадаў, да якіх мы ўжо прызвычаіліся, бо яны яркія, заўважныя, яны на першым заўсёды месцы, калі мы цікавімся, што гэта. Але ёсць яшчэ ў нас багатыя выканальніцкія мастацтвы, асабліва спеўнае мастацтва, яго рэгіянальныя адметнасці захоўваюцца ў многіх мясцовасцях носьбітамі да гэтага часу. Гэта танцавальная спадчына, традыцыйны беларускі танец, гэта музыка традыцыйная, якая на сённяшні дзень адраджаецца многімі маладымі энтузіястамі. Гэта, канешне ж, кухня выклікае заўсёды вялікую цікавасць, як асобныя стравы, так і ў цэлым нейкія традыцыі прыгатавання страваў. Гэта розныя праявы светапогляду і міфалогіі, як то шанаванне крыніц камянёў, якое да гэтага часу шмат дзе адбываецца. Гэта нейкія абрады, бывае не столькі публічныя, колькі ўнутраны є ў супольнасці, скажам, перанос свячы. То бок гэта вельмі вялікі комплекс розных праяў, які характарызуе нашу культурную традыцыю. І вось усе гэтыя звесткі пра вось тое, што толькі што вы пералічылі, змяшчаюцца на сайце «Жывая спадчына Беларусі», але пра яго мы крышачку пазней. Цяпер я хачу пазнаёміць нашых слухачоў з тым, што супрацоўнікамі Інстытута павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Белдзяржуніверсітэта культуры і мастацтваў распрацаваны і падтрымліваюцца розныя інфармацыйныя рэсурсы, прысвечаныя ў прыватнасці таленавітай моладзі, даным па установах культуры нашай краіны, беларускім фільмам. Гэта таксама інтэрнэт-партал «Вяртанне» і сайт вось той, пра які мы сёння ўжо ўзгадвалі, «Жывая спадчына Беларусі», інвентар нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Давайте мы узгадаем у прыватнасці такі інтэрнэт-партал, як «Вяртанне», чаму ён прысвечаны? І ці няма вось этой, скажем так, пераклічкі з жывой спадчынай Беларусі? Зусім няма, бо інтэрнэт-партал «Вяртанне» прысвечаны тым каштоўнасцям беларускага паходжання, якія ў свой час былі страчаны, або перамешчаны, або нават калі яны сёння вернуты, то яны таксама ўносяцца ў базу даных інтэрнэт-партала «Вяртанне», як поспех нашай дзейнасці па вяртанню культурнай спадчыны. Гэты партал фактычна адзіны на сённяшні дзень рэсурс, які імкнецца аб'яднаць звесткі пра культурныя каштоўнасці беларускага паходжання. Ён быў створаны ў рамках навукова-даследчай распрацоўкі на падставе рэестра нацыянальных культурных каштоўнасцей, які створаны і быў апісаны і надрукаваны ў зборніках «Вяртання». Электронны варыянт гэтага рэестра змешчаны на
партале вяртання, гэта каля 1000 розных каштоўнасцей, і для таго, каб ён функцыянаваў актыўна, сёння яшчэ толькі вядзецца дзейнасць. Безумоўна, трэба далучыць тыя арганізацыі, установы, музеі, якія вядуць дзейнасць па рэстытуцыі, па вяртанню культурных каштоўнасцей у культурны абарот, не абавязкова ў натуральным выглядзе, але праз копіі разнастайныя, электронныя копіі, як, напрыклад, Нацыянальная бібліятэка. Вось. І супрацоўніцтва з разнастайнымі арганізацыямі сёння наладжваецца, яны прадастаўляюць гэтую інфармацыю, і яна публікуецца на інтэрнэт-партале вяртання. Атрымліваецца, інстытут, у якім вы працуеце, мае таксама непасрэднае дачыненне да гэтага супрацоўніцтва з тымі установамі, што займаюцца вяртаннем. Скажам так, ён сёння наладжвае гэта супрацоўніцтва. Ясна, ясна. А калі казаць пра сайт «Жывая спадчына Беларусі», то якія задачы ставіліся перад... І найперш давайте ўсё-такі, можа, скажам пра напаўненне гэтага сайта. А вот сайт «Жывая спадчына Беларусі» – гэта ўжо той інфармацыйны рэсурс, які, можна сказаць, выканаў сваю першачарговую задачу. Ён быў створаны ў 2012 годзе пры падтрымцы Фонда нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. І мэта яго была менавіта стварыць сістэму інвентарызацыі, выяўлення і апісання элементаў нашай культурнай спадчыны. То бок быў створаны не толькі сайт, на які змяшчаецца нейкая інфармацыя, але цэлая сістэма гэтай інфармацыі. Было выдадзена спецыяльнае практычнае кіраўніцтва, як збіраць інфармацыю пра нематэрыяльную спадчыну. Яно было створана на падставе рэкамендацый ЮНЕСКО, якія таксама рэгулярна выдаюцца ў рамках дзейнасці канвенцыі 2003 года. Гэтыя рэкамендацыі былі распаўсюджаны па ўсіх нашых установах культуры, была праведзена серыя семінараў. Такім чынам, як бы все спецыялісты, якія так ці інакш працавалі з нашай культурнай спадчынай, атрымалі вось гэтыя веды, як ідэнтыфікаваць спадчыну, і ўжо па пэўных узгодненых формах, а таксама з рэкамендацыямі нашых навукоўцаў сталі займацца апісаннем культурных практык сваёй мясцовасці і дасылаць і ў інвентар гэтыя звесткі, і, як правіла, ўжо так добра інвентарызаваныя, апісаныя, вывучаныя з'явы падаваліся на наданне статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці ў Міністэрства культуры. То есть так атрымалася, што паралельна адбываўся гэты працэс, у нейкі момант нават пачалі блытаць, ці то мы ў інвентар уносім, ці то мы уносім адразу ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. І паколькі уключэнне ў дзяржспіс гэта такое, статуснае, скажем, мерапрыемства, то, канешне ж, яно адлюстравана на дакументах, там мясцовыя органы ўлады вельмі зацікаўлены ў ім. Таму мы актыўна дапамагаем да гэтага часу рыхтаваць дакументы на статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, які ўключае все гэтыя формы апісання, падрыхтаваныя да інвентара. Вось. І такім чынам і ўключэнне ў дзяржспіс, і ўключэнне ў інвентар, якое найперш мае на мэце інфармацыю ў пэўным ключы прадаставіць пра гэты элемент. І гэта не толькі апісанне і гісторыі, як можна сустрэць шмат дзе ў літаратуры. Гэта звесткі пра супольнасць, пра адносіны да гэтай з'явы з боку носьбітаў, пра веды і навыкі, якія могуць быць карысныя сучасным спажыўцам, пра пагрозы, якія, можа быць, мае гэта культурная спадчына. Вось усё гэта акумулюецца на сайце «Жывая спадчына Беларусі» пра кожны элемент, які дастаткова добра вывучаны, апісаны, задакументаваны. А таксама яшчэ ёсць шэраг элементаў, па якіх вядзецца гэта работа актыўна. І можна сказаць, што нават больш актыўна вядзецца работа па тых элементах, якія яшчэ рыхтуюцца да апісання, чым па тых, што ўжо ўключаны. Бо тыя, якія ўключаны, яны, як правіла, ўжо атрымалі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, і ўжо на месцы установы культуры і раённыя, і абласныя, і мясцовыя выдатна з імі працуюць у большасці выпадкаў. Таму за іх мы ўжо як бы спакойныя, проста распаўсюджваем інфармацыю. Мне спадабаліся, дарэчы, вашыя словы наконт таго, што якія пагрозы у таго ці іншага аб'екта нематэрыяльнай культурнай спадчыны, каб потым вось гэты ж аб'ект з сайта «Жывая спадчына Беларусі» не трапіў на сайт вяртання. Що можа быць? Давайте узгадаем у прыватнасці такія падзеі, якія адбыліся ў нашай культуры ў лютым. Спіс гісторыка-культурнай каштоўнасці атрымалі беларускія мастацкія практыкі саломапляцення, традыцыі наіўнага мастацтва віцебшчыны, традыцыі выпякання грачанага хлеба, што захоўваюць гаспадыні з Маларэцкага раёна, но таксама тэхналогіі традыцыі выпякання хатняга хлеба ў 2 вёсках Любанскага раёна. Давайте вот больш падрабязна, калі ласка, распавядзіце, якім чынам ідзе адбор прэтэндэнтаў на ўключэнне ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцей.
Трэба сказаць, што адбору прэтэндэнтаў не існуе. У гэтым накірунку у нас вельмі дэмакратычнае заканадаўства. Кожная фізічная і юрыдычная асоба можа падрыхтаваць прапанову для надання статуса гісторыка-культурнай каштоўнасці нематэрыяльнай праяве творчасці чалавека і звярнуцца з ёй адразу ў Міністэрства культуры. Ага, і гэта ўсё таксама прапісана ўсё тых выданнях, пра якія вы раней узгадвалі, так, і ёсць эта інфармацыя таксама на сайце «Жывая спадчына Беларусі». Гэта прапісана ў выданнях, плюс яшчэ ў Кодэксе Рэспублікі Беларусь аб культуры, які ў 2017 годзе, скажем так, упарадкаваў гэты працэс у адносінах нематэрыяльнай спадчыны. Больш артыкулаў значна стала прысвечана, чым у папярэдніх законах, і таму пры падачы на статус гісторыка-культурнай каштоўнасці мы карыстаемся і рэкамендацыямі інвентара па выяўленню і апісанню праяў спадчыны і патрабаваннямі Кодэкса да апісання гісторыка-культурнай каштоўнасці. І трэба сказаць, што гэты працэс ідзе пастаянна, ён адбыўся не толькі ў лютым, проста ў лютым вельмі так была увага прыцягнута, бо вельмі такія яскравыя элементы былі пададзены. Прычым упершыню быў пададзены элемент, які аб'яднаў рамеснікаў усёй Беларусі. Звычайна у нас пераважаюць да гэтага часу лакальныя традыцыі, якія ў адным раёне, альбо нават у адной вёсцы, або нават у некалькіх раёнах, але адной вобласці. А тут беларускія мастацкія практыкі саламапляцення былі аб'яднаны, скажем, з усіх абласцей. Пры актыўнай рабоце абласных метадычных цэнтраў, якія сабралі, падрыхтавалі звесткі пра сваіх майстроў, Універсітэт культуры і мастацтваў падрыхтаваў прапанову, і гэта была прапанова упершыню унесена ў Міністэрства універсітэтам культуры і мастацтваў як агульная для ўсёй Беларусі, але яна ўвайшла ў інвентар і ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей як 7 рамесных традыцый. Чаму? Таму што важна, каб канкрэтная мясцовасць асэнсоўвала сваю канкрэтную традыцыю і разважала, як яны будуць захоўваць. Кожная вобласць мае права ладзіць дзейнасць па захаванню пераемнасці ў рамках гэтага рамяства, як лічыць патрэбным. Тым больш, што ў кожным рэгіёне ёсць свае, напэўна, адметнасці таксама. Безумоўна, ёсць свае адметнасці, дзесьці ёсць спадчынныя майстры, дзесьці больш актыўна адбываецца работа з дзецьмі. Дзесьці майстры маюць нейкія свае цікавыя праекты альбо выбудавалі свае аграсядзібы, і гэта ўсё ўлічыць можа менавіта мясцовая ўлада. Таму вось гэты як бы адзіны для Беларусі элемент быў падзелены на некалькі, і ў якасці такога комплекснага элемента увайшоў у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. А так працэс гэты адбываецца пастаянна. Прапанову міністэрства можна падаць у любы час, і на працягу 1-2 месяцаў яна будзе вынесена на разгляд Беларускай рэспубліканскай навукова-метадычнай рады і будзе прынята па ёй рашэнне. І потым у гэтую раду збіраюцца спецыялісты ў тых ці іншых, скажам так, і практыках, і відах творчасці, і абмяркоўваюць, ці варты гэты абрад на ўключэнне ў спіс нематэрыяльнай спадчыны, так? Не абрад, ці вот якім чынам? Значит, склад Рэспубліканскай навукова-метадычнай рады пастаянны, і падаюцца прапановы ўжо з аналізам спецыялістаў. То есть пасля таго, як прадстаўнікі мясцовай супольнасці устаноў культуры зрабілі апісанне, фота, відэафіксацыю, найлепшым чынам прадставілі, як правіла, звяртаюцца да прадстаўнікоў нашай акадэміі навук альбо да іншых навукоўцаў, якія са свайго пункту гледжання выказваюцца пра мастацкія, духоўныя адметнасці элемента, выказваюць сваю думку наконт адпаведнасці канвенцыі, адпаведнасці кодэксу. То есть у Міністэрства культуры ўжо падаецца комплекс не толькі матэрыялаў фіксацыі, але і навуковай ацэнкі, мастацкай ацэнкі гэтай з'явы. І таму Міністэрства культуры не вызначае, ці варта, як і ЮНЕСКА са сваімі спісамі, а проста адсочвае, ці правільны зроблены гэты працэс ідэнтыфікацыі, ці сапраўды адлюстравана супольнасць, ці сапраўды вывучаны намеры супольнасці, ці ёсць жаданні мясцовай улады. Скажам, вось увесь гэты комплекс дзеянняў па захаванню жыццядзейнасці гэтай спадчыны, бо асноўная мэта і спісаў, і дзяржаўнага, і інвентара, і наогул гэтага працэсу — это падтрымка жыццядзейнасці спадчыны, і проста звяртаецца ўвага, наколькі грунтоўна падышлі да гэтага пытання, ці ўсе нюансы прадугледзелі. Калі высвятляецца, што нешта не прадугледжана, звычайна просяць як бы дапрацаваць у гэтым накірунку, правесці патрэбнае ўзгадненне альбо нават часам навуковыя даследаванні патрабуюцца, але гэта не адмова на ўключэнне ў спіс, гэта ўсё просто рэкамендацыя больш уважліва разгледзець той ці іншы бок каштоўнасці.
Я хочу нагадаць нашим слухачам, што гэта дыялогі пра культуру на хвалях канала Культура. Сённяшняя наша тэма нацыянальная беларуская спадчына і яе абарона, у тым ліку ў віртуальнай прасторы на прыкладзе функцыянавання сайта «Жывая спадчына Беларусі». І у нас у гасцях вядучы спецыяліст Інстытута павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Алена Тадевушаўна Каліноўская. Сябры, калі у вас ёсць нейкія пытанні, калі ласка, далучайцеся праз смс нумар 1029. Ну а я хочу зноў жа узгадаць і вярнуцца да дзейнасці сайта «Жывая спадчына Беларусі» і успомніць вось тыя 4 падзеі, якія адбыліся ў лютым, вот тыя, скажем так, элементы, якія ўключылі ў спіс нематэрыяльнай сусветнай спадчыны, так, нашай Беларусі, я маю на увазе, так. І калі казаць пра інфармаванасць пра вось гэтыя элементы, яны пакуль знаходзяцца ў раздзеле «Навіны». А каб яны трапілі вось у гэты інвентар, што неабходна? Неабходна крыху болей часу. Паколькі вельмі актыўна напрыканцы мінулага году і на пачатку гэтага вялася вот дзе-то дзейнасць па прыняццю рашэнняў, многа элементаў было прадстаўлена ў Міністэрства культуры, 5 было разгледжана ў снежні, тады яшчэ 1 адразу пасля Новага года і яшчэ 4 ў лютым, і таго 9. Вось, і яны адразу ўсе паступілі праз некаторы час да нас у інвентар, усе гэтыя звесткі. Ну а паколькі сайтам займаюся пераважна я адна з невялікай дапамогай калегі маёй, то проста на працягу паўгода не так хутка, як хацелася б, гэта інфармацыя будзе загружана. Бо яна, скажем так, выверана, вычытана, узгоднена шматкроць ужо да таго, як яна паступіла ў Міністэрства культуры. Таму яна будзе апублікавана ў бліжэйшыя ж месяцы, скажем так. Ёсць у нас смс ад пастаяннага слухача Александра, які пытаецца пра наступнае. Якія сучасныя нематэрыяльныя каштоўнасці існуюць? Ну тут, здаецца, можна прысвяціць і не адну праграму гэтаму апісанню, так і ў прыватнасці, напэўна, лепш прасцей зайсці на сайт «Жывая спадчына Беларусі», там пазнаёміцца з гэтым, так? Ну, але, можа быць, у вас таксама будзе адказ, якія сучасныя нематэрыяльныя каштоўнасці існуюць. І далей сайт, радыё, відэазапісы з'яўляюцца? Піша наш Александр. Я так разумею, што на сайце ці з'яўляюцца радыё ці відэазапісы. Так? Значыць, спіс нематэрыяльных каштоўнасцей, якія маюць статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, бо яшчэ не ўсе маюць, шмат хто яшчэ атрымае, і калі, напрыклад, няма статуса гісторыка-культурнай каштоўнасці, то гэта не значыць, што гэта не з'яўляецца каштоўнасцю проста культурнай пэўнай мясцовасці. Ёсць у раздзеле «Рэсурсы» інфармацыйна-аналітычныя матэрыялы, там ёсць вот асобна гэты спіс, на сённяшні дзень у ім 92 праявы культурнай спадчыны. Гэта і разнастайныя рамёствы, іх у нас больш 30. Гэта разнастайныя цырымоніі, напрыклад, у нас 5 калядных традыцый, 2 калядныя гульні, 2 масленічныя гульні. Гэта вялікая колькасць вясновых і летніх абрадаў, вось менавіта гэтага цыклу, пачынаючы ад Вялікадня, калі на першы ці другі дзень Вялікадня пачынаюць вадзіць карагоды, тады на ўшэсце водзяць стралу, тады праводзяць русалку. Прыкладна 10 розных праяў у розных мясцінах Беларусі, прычым калі раней мы лічылі, што гэта пераважна на Палесе яны захаваліся, то зараз ужо вядзецца ідэнтыфікацыя карагодаў, якія захаваліся ў нас і ў Маладзечанскім раёне, і на Віцебшчыне. То бок, аказваецца, калі уважліва паглядзець, то гэтыя культурныя традыцыі яшчэ памятаюць і нават шмат дзе практыкуюць, можа не ў такой яркай форме, як нам хацелася прыехаць і ўбачыць адразу ўсё, але калі пацікавіцца, то аказваецца, яны яшчэ ў нас шмат дзе жывуць і могуць быць адноўлены і нават прадстаўлены як бы больш шырока, што, як правіла, і адбываецца, калі вот адбываецца працэс ідэнтыфікацыі, надання статуса, гэта выклікае цікавасць, установы культуры пачынаюць карэктна як бы так удзельнічаць у гэтых працэсах. Установы адукацыі таксама ў прыватнасці, кафедра этналогіі і фальклору універсітэта культуры і мастацтва так удзельнічае. Так, кафедра этналогіі і фальклору і самі аднаўляюць і запрашаюць на канферэнцыю аўтэнтычны фальклор заўсёды прадстаўнікоў. Кожную вясну адбываецца канферэнцыя, вот гэтай вясной не адбылася, але будзе ў чэрвені. Так. Ну, магчыма, такога вялікага канцэрта, як звычайна, сёлета і не адбудзецца, але запрашаюцца менавіта аўтэнтычныя гурты са сваімі праграмамі, і таксама ёсць в Акадэміі музыкі ў нас у рамках канферэнцыі Мухарынскай, якая перанесена сёлета на восень, таксама абавязковы этнаграфічны канцэрт.
Конечно, я б сказала, што не хапае яшчэ нам такіх вот вялікіх імпрэзаў, дзе б можна было б прадставіць розныя формы нематэрыяльнай культуры, якія існуюць у нашых мясцовасцях менавіта вот на рэспубліканскім абласным сталічным узроўні. Бо канцэрты ва ўстановах адукацыі ўсё-такі яны маюць абмежаваны трохі доступ і ведаюць пра іх, як правіла, вельмі такія зацікаўленыя спадары. Ёсць у нас некалькі імпрэзаў такіх рэспубліканскіх, як фестываль фальклорнага мастацтва «Берагіня» в Октябрьскім, а таксама ў Гродзенскай вобласці ёсць фестываль «Скарбы Гродзеншчыны», прысвечаны канкрэтна нематэрыяльнай спадчыны, які заахвочвае і установы культуры і тыя ці іншыя фальклорныя гурты менавіта сваю спадчыну знайсці, асвоіць і прывесці яе на фестываль. Вось, на жаль, яны таксама такі вот яшчэ рэгіянальны трошкі маштаб маюць, хоць і часам маюць статус рэспубліканска, то есть не кожны жадаючы можа так лёгка прыехаць там, уладкавацца і наведаваць. Вось. Таму вось гэты працэс, скажем так, прэзентацыі нашай спадчыны разнастайнай, разнабаковай, каб у людзей вот не ўзнікалі пытанні, а што ж гэта за спадчына, вось, на такім рэспубліканскім узроўні яшчэ як бы патрабуе развіцця і ўвасаблення. Ну і другая частка наконт таго, што ці ёсць на сайце радыё ці відэазапісы? Ну, радыёзапісы сустракаюцца, хоць і не вельмі часта. Элементы, якія ўвасоблены праз пэўныя аўдыёвізуальныя матэрыялы, асабліва калі яны абавязковыя в апісанні элемента, як, напрыклад, спеўныя традыцыі, яны ўсе маюць аўдыёзапісы. Там каля дзесятка тых ці іншых аўдыёзапісаў характарызуюць кожную спеўную традыцыю. Ну, калі, скажем так, у традыцыі кухні гэта не абавязковы элемент, то там іх няма. Відэозапісы таксама на сайце ёсць, хаця на сённяшні дзень ужо сайт патрабуе мадэрнізацыі, і тая форма выкладання відэозапісаў, якая была запланавана, сёння ўжо не актуальная. Сёння іншыя выкарыстоўваюцца, якія дазваляюць большыя маштабы відэо змясціць. Вось. Таму ёсць на Ютубе канал «Жывая спадчына Беларусі» інвентар НКС, і там мы збіраем усе магчымыя відэорэпартажы, відэосюжэты, яны раскладзены і па абласцях, і тэматычна, і іх там можна паглядзець. Гэта хутка, зручна, бо даволі многа сёння выходзіць відэорэпартажаў, тэлеперадач, вось, яны там аб'яднаны. Але шмат якія элементы праілюстраваны відэозапісамі, хоць і, на жаль, не ўсе. Дарэчы, у сацыяльных сетках сайт «Жывая спадчына Беларусі» даволі актыўна прадстаўленая і ў тым жа ў Фейсбуку, і вот вы ўзгадвалі на Ютубе, дзе яшчэ, можа быць, вот вы паказваеце сябе і такім чынам папулярызуеце нацыянальную нашу спадчыну, так, і у тым ліку спрыяеце захаванню яе. Ну, пераважна два гэтыя рэсурсы, асабліва старонкаў на Фейсбуку мы актыўна вядзём, таму што яна дазваляе вельмі хутка прадставіць інфармацыю не толькі тую, якая канкрэтна характарызуе вось гэтыя там 90 элементаў альбо яшчэ там некаторыя, которые рыхтуюцца да інвентарызацыі, а розныя імпрэзы, якія адбываюцца ў сферы традыцыйнай культуры, народных звычаяў, розныя дзейнасці грамадскіх суполак, цікавыя тэлеперадачы. Мы імкнёмся як бы там прадставіць, таму што, здаецца, няма ў нас такой вот такога месца, дзе вось уся гэта інфармацыя прысвечана нашай традыцыйнай культуры і фальклору, яго жывому бытаванню, як бы вот так аператыўна знаходзілася. І мы імкнёмся на гэту старонку змяшчаць інфармацыю з розных крыніц, і з дзяржаўных крыніц, і з старонак грамадскіх арганізацый, і спецыяльна час ад часу глядзім у адпаведны час, скажем, раённыя газеты, калі вось каляндарныя нейкія традыцыі, звычай ведаем, што там адбываюцца, яны заўсёды нешта пішуць з раённых газет, з абласных газет, з сайтаў абласных метадычных цэнтраў. То бок вось такую рознабаковую інфармацыю, якая у нас адлюстроўвае агульную карціну, мы імкнёмся вось на гэту старонку змяшчаць і як бы бачым і зваротную сувязь даволі актыўную, што людзям цікава, што большую цікавасць выклікае, якія канкрэтныя людзі, якімі цікавяцца накірункамі. Вось, всё гэта адбываецца, і пытанні папулярызацыі таксама мы вырашаем, хоць гэта і не ёсць наша асноўная задача, таму што ўсё-такі папулярызацыя такі даволі паверхневы падыход як бы патрабуе, а якраз-то наша задача больш глыбока высветліць тыя каштоўнасці, якія варта захоўваць і на якіх трэба будаваць гэту дзейнасць. Я вось, можа быць, і крыху памылюся, але прыгадаю прыватнасці такое аб'яднанне, як студэнцкае этнаграфічнае таварыства. Напэўна, яны найперш і спрыяюць вось гэтаму распаўсюджванню нашай каранёвай традыцыі. І увогуле, ці ёсць у вас ці наладжана супрацоўніцтва з гэтым аб'яднаннем? Безумоўна, мы супрацоўнічаем са студэнцкім этнаграфічным таварыствам.
студэнцкае этнаграфічнае таварыства ў нас акрэдытавана ў ЮНЕСКА як эксперт у сферы нематэрыяльнай спадчыны, і яны сапраўды вельмі многа практычных ажыццяўляюць накірунках не толькі па вывучэнню, што важна, але і па практычнаму ўвасабленню. І гэта як аднаўленне тых ці іншых абрадаў, так і вельмі важны такі накірунак, як інтэграванне ў сучаснае, у тым ліку гарадское асяроддзе. Таму што это важны аспект. ЮНЕСКА заахвочвае прызнаваць дынамічны характар спадчыны і не аднаўляць яе у нейкім строга вызначаным кімсьці калісьці выглядзе, а аднаўляць яе ў сувязі з сённяшняй сітуацыяй і сённяшнімі патрэбамі. І на прыкладзе дзейнасці студэнцкага таварыства мы бачым, як гэта можа быць запатрабавана цікава ў гарадскім асяроддзі, у тым ліку гарадскім жыхарам, гарадской моладзі. Ну і тут я думаю, што варта ўспомніць яшчэ дзейнасць той жа кафедры універсітэта культуры і мастацтва, кафедры этналогіі і фальклору, пра якую мы сёння ўжо казалі, бо там таксама існуюць і свае калектывы, і працуюць спецыялісты, якія займаюцца якраз такі захаваннем і аднаўленнем, мадэрнізацыяй тых традыцыйных каранёвых абрадаў з улікам цяперашніх нейкіх асаблівасцей і знаёмствам сучаснай беларускай аўдыторыі, назовём гэта так, нашай матэрыяльнай спадчыны. Так, кафедра этналогіі фальклора ажыццяўляе вельмі важную функцыю, можна сказаць, унікальную для нашай краіны. Гэта найперш этнафоназнаўства. Выкладчыкі вучаць студэнтаў спяваць у народнай традыцыі, прычым разумеючы ўсе рэгіянальныя адметнасці. Гэта пры больш уважлівым такім падыходзе да спадчыны аказваецца вельмі непростай задачай. І менавіта на кафедры навучаюцца студэнты, якія умеюць граматна аднавіць, не страціўшы тыя адметнасці, якія былі. Тое ж самае тычыцца музычнай культуры, тое ж самае тычыцца падыходу да абрадаў і традыцый. На жаль, выпуск у кафедры не такі вялікі, і я б сказала, ён трошкі не задавальняе патрэбы усіх устаноў культуры, якія б хацелі працаваць на такім узроўні. Але гэта такі устойлівы, скажем, накірунак, і мы вельмі рады, што ён у нас ёсць. Тым больш, што паступова кафедра пачынае выконваць пэўную ролю і у прэзентацыі нематэрыяльнай спадчыны на міжнародным узроўні. Фактычна ўсе намінацыі, якія Беларусь падала ў ЮНЕСКА, падрыхтаваны з удзелам кафедры і Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, і гэта справа працягваецца. Дарэчы, цікава, а ці маюць права аб'екты з нацыянальнага гэтага спіса, беларускага спіса нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці прэтэндаваць на ўключэнне ў спіс ЮНЕСКА? Абсалютнае права мае кожны элемент. Тут нормы канвенцыі гэтаксама дэмакратычныя, як і нормы нашага заканадаўства. І фактычна кожны элемент можа быць прапанаваны ў спісы ЮНЕСКА. Адзінае, што прэзентаваць элемент на міжнародным узроўні таксама трэба пэўным чынам. І акрамя проста яго апісання і прэзентацыі яго ролі для нацыянальнай культуры, таксама многа выказваецца пытанняў па дзейнасці супольнасці, наколькі супольнасць, якая з'яўляецца носьбітам гэтай традыцыі, незалежна ад таго, наколькі яна вялікая, будзе то 10 чалавек або можа быць 100 чалавек, наколькі яна зацікаўлена ў развіцці, у інтэграцыі ў сучаснае жыццё, у прэзентацыі на міжнародным узроўні. То бок вельмі многа такіх пытанняў і бакоў, якія трэба адлюстраваць. Прычым усё гэта трэба адлюстраваць вельмі коротка. Там такія абмежаваныя па колькасці словаў тэксты, і, скажем так, абмежаваны па часе відэафільм, 10 фотаздымкаў, і у гэтай сціслай інфармацыі трэба паказаць усю глыбіню, важнасць і складанасць той ці іншай традыцыі, якой мы прапановваем у спісы ЮНЕСКА. І гэта работа, скажем, такая непростая. А таксама мусяць рысы адрознення ад таго, каб гэты нейкі элемент быў сапраўды унікальным у параўнанні з тым, якія існуюць у іншых краінах. Унікальнасць не з'яўляецца крытэрыем для нематэрыяльнай спадчыны, таму што могуць і падобныя традыцыі практыкавацца. Галоўны крытэрый тут роля ў культурным жыцці супольнасці і краіны. Напрыклад, калі казаць пра тую ж тэхналогію ці традыцыі выпякання хатняга хлеба ў вёсках Любанскага раёна, роля выключна, скажем так, рэгіянальная. Але гэта спіс, але гэта элемент у спісу нацыянальнай. Хлеб выпякалі па ўсёй тэрыторыі, і гэта не першая традыцыя значыць, гэты элемент таксама ўлічваецца. І калі ўзяць па тэрыторыі, нават калі ўзяць на тэрыторыі Любанскага раёна, яны падалі не ўсю традыцыю выпякання хлеба, а менавіта выпяканне того хлебу, якую на дадзены момант гаспадыні аднавілі як найбольш цікавую і каштоўную для іх.
калі прааналізаваць эту традыцыю для ўсёй тэрыторыі Беларусі, то, напэўна, вызначацца нейкія агульныя падыходы, канцэпцыі, тэндэнцыі, таксама значнасць. То есть навошта сёння пячы хлеб у печы? Таксама трэба даць адказ вот на такое простае пытанне. Які сэнс, якую каштоўнасць гэта мае? Бо гэта каштоўнасць не мусіць быць такой знешняй дэкаратыўнай, што вот мы пячом, паглядзіце, турыстам цікава. Не, гэта павінна ўяўляць нейкую каштоўнасць, важнасць і значнасць для самой супольнасці. І вось калі гэтыя пытанні прааналізаваны, калі знойдзены адказы, конечно, часам, калі мы падаём спадчыну, высвятляецца, што не толькі ў гэтым раёне, не толькі ў гэтай мясцовасці, дзесьці яшчэ часам прыходзіцца адкладваць наданне статусу, каб вывучыць яе распаўсюджанне. І гэта нейкім чынам новая інфармацыя для многіх аказваецца, што аказваецца не толькі ў нас, або наадварот высвятляецца, што вось толькі ў нас і больш нідзе. То вось пры глыбокім вот такім поглядзе адкрываюцца многа розных нюансаў, якія характарызуюць як бы ну вот у цэлым рух культуры, такой вот пабытовай культуры. Алена Тадэўшына, дазвольце, я зраблю вам камплімент у плане таго, што напаўненне сайта «Жывая спадчына Беларусі» разлічана як для спецыялістаў, прычым вузка накіраваных, так і для шырокага кола прыхільнікаў нашай нацыянальнай спадчыны. Дзякуй вялікі, гэта сапраўды вельмі важна, што вы гэта заўважылі, таму што яго сэнс менавіта такі, каб з аднога боку знайшлі інфармацыю той, хто цікавіцца, глыбока цікавіцца, у тым ліку навукоўцы, і тут хутчэй самі падыходы, як бы, якія ажыццяўляе канвенцыя ЮНЕСКО, цікавыя. Вось, так і маглі б прачытаць яго той, хто проста зайшоў пацікавіцца, куды б не паехаць на выходныя, можа там які цікавы фэст. Вось, такая задача сапраўды ставілася, і я рада, калі яна выконваецца. Гэта вельмі прыемна, сапраўды. Давайте пагутарым пра больш падрабязна пра напаўненне сайта «Жывая спадчына Беларусі». Так, у прыватнасці там ёсць некалькі раздзелаў, пра якія мы сёння ўжо ўзгадвалі. Гэта і ежа, гэта і абрады. Дарэчы, што мне спадабалася у прыватнасці ў тым жа раздзеле абрады, нароўні з каранёвай традыцыяй, народнай традыцыяй, яшчэ, скажам так, да хрысціянскай эпохі змешчаны і тыя абрады, якія з'явіліся ўжо з увядзеннем хрысціянства на нашых землях. І паралельна там у прыватнасці існуе абрад, які праводзіцца у там-пам-пам, які нядаўна ўключылі, дарэчы, у спіс ЮНЕСКО у Буцлаўскі фэст, так, і разам вось з гэтымі народнымі каранёвымі традыцыямі, якія, здавалася б, на сённяшні момант жывуць толькі на нейкіх гістарычных дакументах. Вось гэта мне вельмі спадабалася. Затым на гэтым сайце прысутнічае пошук, і там можна выбраць у прыватнасці некаторыя элементы, сыходзячы з рэгіёнаў нашай краіны. І кожны рэгіён вызначаецца сваімі багаццямі вот гэтай нематэрыяльнай культуры. Ёсць спасылкі на выданні, прысвечаныя абароне нашай спадчыны. Так, ёсць інфармацыя, ёсць навіны, і вось што яшчэ можа быць, я пра што яшчэ не ўказаў, от можа ўзгадайце, калі ласка. Каляндар падзей там ёсць, сайт. Так. Дзякуй вялікі. Вось. Ёсць у нас нарматыўная база. Так. Можна пачытаць усе дакументы, якім нададзены статус у раздзеле рэсурсы, ёсць заканадаўства, і там все спасылкі, таму што звычайна, ну, калі пачынаюць гаварыць пра статус, часам пачынаюць блытацца, які спіс, які статус, калі што нададзена. Так вот, калі трэба спраўдзі, то ў раздзеле рэсурсы ёсць дакладна заканадаўства, все пастановы Міністэрства культуры, да кодекса статус надаваў Савет міністраў, яны там ёсць. Вось. Таксама метадычныя рэкамендацыі, як надаць статус. Фактычна сёння можна карыстацца нашай дапамогай, каб падрыхтаваць дакументы, а можна не карыстацца, таму што там ёсць і практычнае кіраўніцтва, і форма, і прыклады, якіх можна пачытаць у вялікай колькасці. Ну, адзінае, што трошкі не ўся інфармацыя выкладваецца ў інвентар НКС пра элементы, калі канкрэтна пра супольнасць, альбо там пра мясцовыя мерапрыемствы, узгодненыя з мясцовай уладай, яна ў нас як бы ёсць, і калі, скажем так, корэспандэнт или нехта, ведучы больш грунтоўную дзейнасць, жадае пацікавіцца ёй, то мы таксама можам ёй падзяліцца. Вось, на сайт яна не выкладаецца. Таксама ёсць пэўныя яшчэ накірункі, якія мы хацелі падлюстраваць на сайце, бо сёння працэс вот надання статуса, ён стаў больш-менш усім зразумелы і даволі добра адлюстраваны на сайце, але вось як жывуць элементы, якім ужо нададзены статус, скажем, там у 2007, 2009, 2012 годзе, ці сёння яны існуюць, бо часамі такое здараецца, што спыняецца практыка альбо часткова, або поўнасцю. Плануецца такі раздзел ахова НКС, які будзе прысвечаны канкрэтна жыццядзейнасці элементаў, якія ўжо давно маюць статус, і мерапрыемствы па ахове, і якія вот вынікі, якія цікавыя таксама імпрэзы, бо бывае сітуацыя, калі вельмі актыўна развіваецца з'ява на ўзроўні раёна. Вось,
аховае НКС, тады больш сістэматызаваны будзе раздзел публікацый, каб можна было б і тэматычна і рэгіянальна цікавіцца публікацыямі, бо сёння магчымасцю вось гэтай яркай карцінкі карыстаецца вельмі многа выданняў і газет, і журналаў, і прыватных тэлефотажурналістаў, якія наведваюць гэтыя святы і выкладваюць цудоўныя фотарэпартажы. Таксама вот сістэматызаваны да іх доступ мы плануем на сайце зрабіць. Папулярызацыя нашай спадчыны, у прыватнасці у міжнароднай прасторы садзейнічае друкаванае выданне, кніга-альбом «Жывая культура Беларусі», і летась выйшла 5-я кніга. Я папрашу вас распавесці пра дачыненне, скажам, да гэтага выдання, і плюс яшчэ ведаю, што існуе такая тэлеперадача на канале «Беларусь-3», якая таксама папулярызуе нашу спадчыну, і вы таксама маеце непасрэднае дачыненне да яе стварэння. Альбом «Жывая культура Беларусі», 5-й у серыі «Культурная спадчына», быў прысвечаны менавіта нематэрыяльнай культурнай спадчыны. 4 такія яркія прыгожыя альбомы да гэтага былі прысвечаны розным аспектам матэрыяльнай спадчыны. Вось, гэта прыгожае ілюстраванае выданне. На жаль, выдаўцы сказалі, што яно пераважна будзе распаўсюджвацца за межамі Беларусі. Ну і гэта выданне такое прэзентацыйна-ілюстрацыйнае для таго, каб, можа быць, супольнасцям менш пагружаным у тэму паглядзець, палюбавацца, захапіцца альбо знайсці нешта новае. Той, хто там рэгулярна і грунтоўна цікавіцца традыцыйнай культурай, ужо наўрад ці знойдзе там нешта новае, бо гэта не першае ілюстраванае выданне. Разам са стварэннем інвентара, першая грунтоўная інфармацыя падрыхтаваная таксама мела першы каталог ілюстраваны, быў выдадзены разам са стварэннем сайта, называўся «Жывая культура Беларусі». Вось, таму ілюстратыўныя выданні, яны папулярызуюць спадчыну, але я б не сказала, што яны садзейнічаюць такому глыбокаму вывучэнню гэтых з'яваў. Вось. Тут, конечно, ўжо хацелася б бачыць такія больш тэматычныя нейкага накірунку, больш грунтоўныя выданні. А тэлепраект «Жывая культура» – гэта сапраўды такі харошы падыход да папулярызацыі спадчыны, прычым такімі сучаснымі метадамі. Калі ўзнікла гэта ідэя у прадзюсара тэлепраекта Надзеі Габец, мы з ёй некалькі разоў і з рэжысёрам таксама абмяркоўвалі менавіта падыходы да спадчыны. За што трэба іх пахваліць, што яны спачатку высветлілі, як сёння прынята гаварыць пра спадчыну, вывучаць, да яе звяртацца. То бок яны хацелі не толькі знешнюю карцінку атрымаць цікавую, але ажыццявіць пошукі тых адносін супольнасці да сваіх каштоўнасцяў, якія у нас пры рабоце з нематэрыяльнай спадчыны з'яўляюцца вельмі важнымі, і мне здаецца, у іх у перадачы гэта атрымалася. І паступова, пакуль ажыццяўляліся паездкі па Беларусі, яны навучыліся вельмі добра працаваць, і сёння ўжо мы, скажем так, спецыялісты, цікавімся, як там жывая культура паказала тую ці іншую з'яву і што новага высветліла, таму што сапраўды жывая спадчына жывая, тое, што ёсць было ў минулым годзе альбо 5 гадоў назад, сёння можа не быць, або можа наадварот з'явіцца нешта іншае. Яны знаходзяць цікавых людзей, цікавых носьбітаў традыцыі, вось, і такое пагружэнне ў нейкую мясцовасць разам з яе культурнымі традыцыямі адбываецца падчас кожнага выпуску жывой культуры. Алена Тадеушына, хачу запытацца вас яшчэ пра тое, што скажыце, калі ласка, можа быць, вам вядомы хаця б некаторыя элементы нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якія у сённяшні дзень на цяперашні момант маюць патрэбу асаблівай увагі ці нават абароны? І што можна сказаць? Вось, ёсць у нас элементы, якія паступова можна сказаць, спыняюць сваё існаванне альбо мяняюць формы свайго увасаблення. Так, напрыклад, прычым здарылася это неяк у мінулым годзе. У мінулым годзе не адбыўся абрад ваджэння і пахавання стралы ў казацкіх балсунах. Істотна змяніліся абрады нашэння намёткі ў папшычах, дзе не сталі разгортваць намётку. Ушанаванне крыніцы Бразгун і іконы святых Пятра і Паўла адбылося таксама не так, як заўсёды, бо ў вёсцы людзі ўжо не маюць сілы захоўваць і насіць на крыніцу ікону, а там некалькі кіламетраў, яны аддалі ў царкву, і ўжо таго шэсце, якое адлюстроўвала менавіта каштоўнасць пэўнай супольнасці, вось ужо не адбылося.
І гэта такая трывожная тэндэнцыя, якая не мае такога адназначнага рашэння, бо нельга напісаць пастанову, загадаць арганізаваць, хаця, конечно, б нашы установы культуры маглі бы ўсё арганізаваць, але не ў гэтым задача, бо тое, што арганізавана знешне, яно пасля этой арганізацыі так жа сама і спыніцца. Вось. І паколькі, як вы правільна звярнулі ўвагу, гэта не толькі нейкія там народныя традыцыі і абрады, гэта часам і хрысціянскія абрады, дзе трэба ўзгадняць пытанні з хрысціянскімі арганізацыямі, то тут узаемадзеянне, дыялог і разуменне таго, што сапраўды адыходзіць і нема ўжо іншага спосабу, толькі як перакласці на плечы арганізацыі гэту з'яву, або ўсё-такі можна дапамагчы людзям і далучыцца, можа б яны дазволілі камусьці іншаму зрабіць тое шэсце з іконай. Вось гэты дыялог мусіць быць, і яго трэба распачаць праводзіць. І менавіта на мясцовым узроўні, бо, як правіла, зверху вырашэнне тых пытанняў ажыццявіць фактычна немагчыма. Калі яшчэ можна арганізаваць там нейкія курсы па рамёствах альбо традыцыйных, і то не па ўсіх, то калі тычыцца такіх абрадаў, рэлігійных абрадаў, якія важныя канкрэтна мясцовасцям, як то перанос свячы унутры супольнасці, на які нават часам не хочуць запрашаць ніякіх гасцей. А бывае, што людзі ўжо старэйшага ўзросту ўжо няма сілаў не пераносіць, не захоўваць, не прымаць людзей, і тады ўжо свячу аддаюць у які-небудзь адзін дом і там захоўваюць. Вось это такія далікатныя пытанні, над якімі трэба далікатна разважаць і шукаць шляхі дыялогу, каб захаваць у тым выглядзе, у якім магчыма захаваць, каб супольнасць атрымала ўвагу і не забылася, не згубілася гэта. Но каб завяршаць нашу сённяшнюю праграму на больш пазітыўнай ноце і больш аптымістычнай, у год 45-годдзя Універсітэта культуры і мастацтва, якое адзначаецца сёлета, якія яшчэ элементы могуць трапіць у спіс культурнай спадчыны Беларусі? Калі казаць пра ролю універсітэта, у прапановах па наданню статусу нематэрыяльнай спадчыны, то менавіта ў гэтым годзе зроблены такі істотны крок наперад. Універсітэт узяў на сябе адказнасць аб'яднаць агульнабеларускі элемент, беларускія мастацкія практыкі саломапляцення, які доўгі час і вывучаўся спецыялістамі універсітэта. Многа грунтоўных выданняў мы ведаем, напрыклад, Вольгі Лабачэўскай па гэтаму пытанню. А зараз з дапамогай абласных метадычных цэнтраў мы яшчэ сабралі звесткі пра супольнасці, пра майстроў і падалі такую прапанову. І яшчэ адна прапанова рыхтуецца універсітэтам ужо даволі даўно, і спадзяюся, ў гэтым годзе яна будзе скончана і пададзена. Гэта беларускае дударства, якое было адноўлена ў нас моладдзю і стала папулярнай менавіта сярод маладога пакалення, і таксама шмат у якіх рэгіёнах з задавальненнем беларуская дуда гучыць і вырабляецца майстрамі, і выкладчыкамі універсітэта таксама ўводзіцца і ў навучальны працэс, і ва ўласныя культурныя практыкі. І яшчэ не магу не запытацца, і папрашу, праўда, адказаць вельмі коротка. На вашу думку, наколькі дасканала расчытаная і зафіксаваная наша нематэрыяльная спадчына? Не расчытаная і не зафіксаваная, таму што гэты працэс адносна нядаўна адбываецца. Гэты працэс пачаўся толькі ў 21 стагоддзі, і тут яшчэ нас чакае шмат якіх адкрыццяў, бо нават адноўленыя элементы, якія займелі ўстойлівую практыку і пераемнасць, могуць таксама прэтэндаваць на статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Таму гэты працэс, скажам так, толькі распачынаецца і разгортваецца. Дзякуй вялікі за ваш адказ, дзякуй за тое, што прымалі ўдзел у нашай сённяшняй перадачы. Плёну поспехаў на карысць нацыянальнай культуры, на яе захавання і на яе распаўсюджвання. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым слухачам, што сёння госцяй дыялогу пра культуру была вядучая спецыяліст Інстытута павышэння кваліфікацыі перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Алена Тадэвушаўна Каліноўская. З вамі былі гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владзімір Трапянок. Дзякуем за ўвагу і да сустрэчы.